деле Его болестной муки, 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 деле Его болестной муки. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, Езу, Езу, Езу.
Христос сапраўды уваскрос, аллилуйя. Яму хвала и панаванне праз усе веки вечные. Аллилуйя. Паслухмяныя гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Христом, каб вызнаць нашу веру у Яго перамогу над смерцю і д'яблам. Уваскросламу Христу, прысутнаму сярод нас у Найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
потеха всякая души. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ах, вельми радостна же мне, живого убачивши тебе, як новым свет стал для меня. Аллилуйя, аллилуйя,
Небо и земля радуются, аллилуйя. Воскресению Твоему, Христе, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную ахвяру Христа дал своему народу збавление, одари Его щедро своими дарами, каб ён досягнув повноти свободи і отримав радость вічного життя, якою дозволяєш йому спознать на землі, праз Христа Пана нашого. Хвала на вишинях Богу. Дякуємо.
Браты і сёстры, з радасным сэрцам распачалі мы святкаванне Пасхі, таму славім Пана за яго ўваскрасенне і просім, каб мы таксама былі сведкамі з мёртвых паўстання ў нашым штодзённым жыцці. Гэтую найсвяцейшую ахвяру цэлебрую за усіх нашых дабрадзеяў, за ўсю нашу парафію, каб усе мы ўзрасталі у веры, надзеі і любові. Молімся. Божа, Ты ў сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні просім, каб святкуючы ўрачыстасць мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця ў святле вечным праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбылося па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту абвешчанага Янам, як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы, сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Іерусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля уваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго усе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слово Божие. Радоваться у ім. Ось день,
апостола Павла до Колоссян. Браты, коли ж вы воскресли с Христом, шукайте того, хто у вышынях, где Христос сядет праворуч Бога. Про тое, что у вышынях думаете, а не про земное, бо вы померли, и життя ваше сховано с Христом у Богу. Коли ж з'явиться Христос, життя наше, тады і ви з'явитеся разом з Ним у хвалі. Гэта Слово Божие. О, радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославления дары. Откупи овечек, Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грехи провини. У бої великі смерть життю зустріла, хоть помер усё ж ён володарить смело. Откажи, Мария, что бачила дорозі, у воскрес живий он, годі бить тривозі. Гэтаму анёлы свідкамі там стали, толькі полотноны вопраткі ляжалі. У воскрес же Христос, Бог мой і надія, місцем же споткання буде Галілея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд правдзівы, смерти пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пасха наша Христос, ахвярованный за нас, тому будем святковать у Пану. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У перший день тижня Марія Магдалена прийшла до могили раніцай, коли було ще темно, і убачила, що камінь отсунутий від могили. І побігла, і прибула до Симона Петра, і до другого вучня, якого любив Єсус, і сказала їм:
Забрали пана з магілы, не ведаем, дзе паклалі яго. Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу і убачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай, не з палотнамі яна ляжала, а асобна скручана на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы і убачыў і паверыў, бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму воскреснуць з мёртвых. Это слово Пана. Браты і сёстры, на сённяшнюю урачыстасць сваё пастырскае слово кіруе да нас мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Якую радасць лёс прынёс сягоння Езус уваскрос, сягоння з мёртвых ён устаў, непадуладным смерці стаў, пакінуў крыж свой назусім і падарыў збаўленне ўсім. Ён рана раненька ўваскрос, шлях паказаўшы да нябёс. Цяпер душа, крылаты птах, свой ведае нябесны шлях. З верша Мар'яна Дуксы. Умілаваныя вернікі, дарагія браты і сёстры, людзі добрай волі. Вітаю вас, умілаваныя браты і сёстры, ў гэты самы урачысты дзень літургічнага года. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі пальмовую нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалем, падрыхтаваны людзьмі. А сёння, пасля вялікага тыдня, мы святкуем нядзелю ўваскрасення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Хрыста, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэты трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедыкт XVI сказаў, што праўда пра ўваскрасенне – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэты вялікі тэолаг, нараджаецца з асабістай сустрэчы з уваскросным Хрыстом і становіцца ўздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету. Езус уваскрос і жыве вечна. Езус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім, становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі. Уваскрасенне Хрыста – гэта наша надзея. Гэта надзея ўсяго чалавецтва і ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею, якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай, уваскрашаючы Езуса Хрыста з мёртвых. Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і якой жадае падзяліцца з іншымі. Падзяліцца ўсюды,
асабліва там, дзе хрысціяне церпяць пераслед за сваёй веры. Ён заклікае надзею, якая здольная абудзіць дабро. Асабліва гэты дар патрабуе нашых вялікіх намаганняў. Сёння Касцёл спявае: «Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся і весяліцеся ў ім, аллелуя». Сёння Касцёл моліцца і заклікае Марыю, зорку надзеі, каб прывяла чалавецтва да надзейнай гавані збаўлення, якой з'яўляецца сэрца Хрыста, пасхальнай ахвяры, Езуса, які адкупіў свет, нявіннага, які паяднаў нас, грэшных, зайцом, Яму, пераможнаму валдару, укрыжаванаму і васкросламу, сёння мы з радасцю ўзносім нашае аллелуя. Мои дарагія, кожны год у велікодную нядзелю мы чуем сведчанне апостола Петра, якое апісана ў дзеях апостолаў. Гэтае казанне святого Петра мае асаблівае значэнне ў развіцці апостольскай місіі ў першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным чалавекам, але не ведаў Езуса Хрыста. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Пятра ў Цезарэю. Да таго часу апостол Пётр прапаведаваў вестку пра ўваскрасенне толькі ў габрэйскіх супольнасцях. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, азначала перасячэнне важнай мяжы ў жыцці Касцёла. Яно адкрыла шлях для абвяшчэння Евангелія ўсім народам свету. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне святого Петра, каб паказаць нам моц уваскрасення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае ўсе межы. Езус Хрыстус вызваляе нас ад страху смерці і тым самым вызваляе нас ад усялякіх чалавечых страхаў, страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам пераадольваць межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Уваскрослы Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваляе нас ад усялякага зняволення граху, бо Ён наш валадар і збаўца. Кажучы спакой вам, з мёртвых паўсталы Хрыстус усяляе успалоханыя душы апосталаў адвагу, незвычайную адвагу, тую ж адвагу, якую Ён упершыню даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вамі, не бойцеся». Іншымі словамі, «Я ёсць Бог». Моя адвага – гэта ваша адвага, не бойцеся, будьце моцнымі. Маёй адвагай уваскрослы Хрыстус прапануе і нам тыя ж дары, толькі мы павінны распазнаць і прыняць іх, адважна, не баючыся, прыняць гэты шчодры дар ад Пана, які перамог смерць. Браты і сёстры, евангелісты Ян і Лука, апісваючы з'яўленне ўваскрослага Пана апосталам, падкрэсліваюць, што на пачатку сустрэчы Езус паказаў ім прабітыя рукі і бок. «Паглядзіце на мае рукі і ногі», кажа ён напалоханым і устрывожаным апосталам. Сапраўды, чаму уваскрослы Езус з'яўляецца з ранамі на целе? Чаму ён іх паказвае? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны. Святы Антоній Падуанскі звязвае гэта з тэкстам Ісаі са Старога Запавету. Сказаўся ён: «Пакінуў мяне Пан, і Бог мой забыў пра мяне». Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось я накрэсліў цябе на далонях маіх. Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая пераўзыходзіць чалавечую любоў.
ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Тэкст гэты можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязмежную міласэрнасць. Гэта пасланне не для дня парузіі, другого дня прыйсця Хрыста, а для цяперашняга моманту, калі нам здаецца, што Бог пакінуў нас, што Ён абыякавы да нас, што Ён пакінуў нас адных сярод самых балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і безабароннымі перад злом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыцца пра нас, бо менавіта ў гэты час Бог паклікаў і выбраў менавіта нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках і гучыць на яго вуснах. Гэта ратунак для нас. Святы Аўгустын гаварыў: «Резурекціо Доміні спес ностра», у воскресенне Пана наша надзея. Гэтым сцвярджэннем вялікі біскуп растлумачыў усім, што Езус уваскрос, каб мы не паддаваліся роспачы. Май дарагія, вернасць Бога – гэта найлепшая страхоўка нашага жыцця. Што б ні здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі нам цяжка, Ён побач. Яго не расчароўвае наша слабасць. Калі мы падаем, Ён першы працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць. Браты і сёстры, сёння мы вітаемся, Христос уваскрос, і ад кожнага хочам пачуць адказ «Сапраўды уваскрос». Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне. Гэта значыць, што мы належым да Хрыста, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христос уваскрос, Христос жыве, і Он жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе уваскросламу Христу дакрануцца свайго сэрца, як казаў папа Францішак, становіцца маладым маладосцю Езуса Христа, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа і мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўваскрослага Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Христос палюбіў іх аж да ахвяры свайго жыцця, што Ён памёр за іх, а на трэці дзень уваскрос і жывы. Давайце з любоўю па прыкладзе Марыі Магдалены, з досведку з мёртвых паўстання, пойдзем насустрач нашым братам і сёстрам, каб яны паверылі ў Хрыста і Яго ўваскрасенне. Няхай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, як і мы, пазналі і паверылі ў любоў. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца ў грэх, песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Віншуючы з радасным святам надзеі, давяраю ўсіх вас, Маці ўваскрослага Пана, Богородицы Марыі, і благословляю у імя Отца і Сына і Духа Святого. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, митрополит Мінска-Магілёўскі. Вызнаем нашу веру, веру у адзінага Бога,
У гэты дзень уваскрасення Пана, поўны хвалы і радасці, для ўсяго касцёла узнясём нашыя малітвы да Бога Айца. Молимся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Езуса Христа над смерцю. Цябе просім. Молимся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апостолаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі выратаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Молимся, каб уваскрослы Христус стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Молимся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло уваскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне уваскрослага Христа. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Молимся таксама за ўсіх нашых дабрадзеяў, за іхнія сем'і, хто малітвай, працай, ахвяраваннямі падтрымлівае справы нашай супольнасці, парафіяльнай, манаскай, за ўсю нашу парафію, каб мы праз веру ва ўваскрасенне Христа няспынна ўзрасталі ў веры, надзеі і любові. Цябе просім. Божа, Ты праз смерць і ўваскрасенне свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую вызнаём. Праз Христа, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Милосердный Боже, наполненный великодною радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой костел одраджається до нового життя и отрымливает дивосный посилок праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, болезнь, вызнаем Твое воскресение І чакаем Твайго прыйсця ў хвалі. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста.
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, Аллилуйя. Таму будзем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды, Аллилуйя, Аллилуйя. Божим святом осветиться,
ознаками, что ягоным телом стали. Вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя», до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. О небесная Ахвяра, что перемогла моць пекла, смерти ланцюги зрываешь и житьем нас наполняешь. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя», до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Христос пекла разбуривши, небо людям отчинивши, перемогу отзначає, владу темри там знищає. Вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя», до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Для нас радосною Пасхой будь заўсёды, Езу милый, тешишь всех своёю лаской, узмацняешь наши силы. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя», до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Будь хвала Отцу и Сыну, что для нас повстал с померлых, Духу, что о них походить, прославление усіх верных. Вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом «Аллилуйя», до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Молимся. Боже, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй айцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Так, як і передбачив наш Бог Отець у своїм плані збавлення чоловіцтва, Христос терпів, помер на крижі, уваскрос і пробиває з нами. Після трагічної Великої П'ятниці наступає радісна неділя у Воскресіння Пана. Шановні айцы, дорогі наші сестри, дозвольте ад ім'я усіх наших парафіян павіншаваць вас з гэтым святам святаў, са святам перамогі жыцця над смерцю
святам перамогі добра над злом, святам трыумфу нашага Збавителя. Таму няхай з мёртвых паўсталы Христус адорвае вас моцным здароўем, напаўняе вашае сэрцы глубокай, сапраўднай радасцю, гарачай любоўю, дадае вам моцы у вашым цяжкім штодзённым служэнні на ніве Пана. Няхай Ён сам будзе для вас крыніцай невымоўнай надзеі, якая ніколі не памірае, моцнай веры, якая горы перастаўляе. Няхай Ён у сваёй бясконцай дабрыні дапамагае вам заўважаць знакі Яго прысутнасці сярод нас і верыць нават у самае неверагоднае. Няхай гэтыя святы будуць для вас часам шчаслівага прабывання з міласэрным Богам, які праз муку і смерць на крыжы адкрыў для ўсіх нас брамы ў неба. Са святам! Присядьте, калі ласка. Дзякуй шчыра, дарагія, любыя браты і сёстры, парафяне, за вашыя словы віншаванняў, за пажаданні, за малітву, за тое, што вы ў нас ёсць, бо сапраўды пастыр без авечак, ну што ён, каму ён патрэбны? А так, калі ёсць вы, то для вас Бог паставіў таксама і нас, таму вось няхай нашым падарункам для вас будзе гэтая Еўхарыстыя, таксама тая штодзённая малітва, якую разам праводзім. Няхай уваскрослы Христус усіх вас, вашыя сем'і, усіх нас напаўняе вось менавіта той надзеяй, пра якую казалі, неўміручай, которая горы перастаўляе насуперак чалавечай толькі надзеі. У радасную урачыстасць Уваскрасення Пана, ахінаючы вас малітвай, прагнем усім жадаць моцы веры, якая знішчае путы граху, захаплення вачэй, якія распазнаюць Хрыста пры ламанні эўхарыстычнага хлеба, узрушэння сэрца на ўзор Марыі Магдалены, якая пазнае настаўніка, калі ён кліча яе па імені, любоў, якая мацнейшая за смерць, і няспыннай памяці пра прысутнасць Марыі, трываючай у малітве разам з вучнямі Езуса. Няхай гэтая ўрачыстасць, браты і сёстры, і ўвесь велікодны час будуць часам паглыблення нашай веры, надзеі, любові. Няхай святло ўваскрослага Езуса азарае ўсе падзеі, сустрэчы, размовы і дзеянні з вашым удзелам. Марыя, каралева супакою, няхай заступаецца за нас і за ўвесь свет перад абліччам Пана хвалы. Христус уваскрос! Христус уваскрос! Христус уваскрос! Ну і таксама смачныя свянцонкі, напэўна, ўжо галодныя, выпошчаныя, нарыхтавалі там розных рэчаў. Вось таму няхай таксама і пры стале дома Езус спадарожнічае нашым сем'ям у радасці і прабачэнні. Таксама паслухайце яшчэ душпастырскія аб'явы. Сёння яшчэ святыя імшы ў 9, у 12 і вечарам у 19 гадзін. Заўтра, 6 красавіка, у велікодны панядзелак, таксама па буднях святыя імшы о 8:30 і о 19 гадзіне. Заўтра падчас вячэрняй святой імшы ў 19 гадзін наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзаф Станеўскі здзейсніць абрад пасвячэння новага аргана ў нашым касцёле. Пасля святой імшы ў форме прэзентацыі будзе канцэрт арганнай музыкі, які правядзе Уладзімір Васильевич Неўдах, галоўны арганіст нашай архікатэдры, таму запрашаем і парафіянаў, і гасцей
на гэтую малітву і таксама на гэты канцэрт. У наступную нядзелю адзначаем свята Божай міласэрнасці. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, 12 і ў 19 гадзін. Святая імша ў 9 будзе ахвяравана за памерлых, даручаных у гадавых задушках. У 7:45 распачынаецца ружанец за памерлых, адказная за правядзенне ружа Маці Божай Вастрабрамскай. У пятніцу вячэрняя святая імша ў 19 будзе ахвяравана ў інтэнцыях удзельнікаў жывога ружанца. Запрашаем да малітвы, таму што была Вялікая пятніца, першая пятніца, імшы быць не магло, а маліцца за вас трэба, бо цяжка вам некаторым у жыцці, да? Таму у пятніцу будзем за вас маліцца, запрашаем. Таксама ў пятніцу з нагоды актавы Вялікадня няма абавязку стрымання ад мясных страваў, каб маглі даесці тое, што нарыхтавалі на свята, каб не змарнавалася. У аўторак запрашаем удзельнікаў на Легіён Марыі, у сераду пасля вячэрняй імшы запрашаю дарослых на катэхезу. У чацвер на 18 вечара запрашаем на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю на свяцейшага сакраменту і нешпары. 4 чэрвеня ва урачыстасць Божага цела падчас вячэрняй святой імшы ў 19 будзе удзяляцца сакрамент канфірмацыі. Запрашаем дарослых, хто яшчэ не прыняў гэты сакрамент, запісвацца ў канцылярыі на падрыхтоўку. Будзе біскуп Андрэй Зноска, дапаможны біскуп Пінскай дыяцэзіі. Яшчэ ў нас ён не быў як біскуп, і нават, пэўна, увогуле яшчэ не быў, таму будзем рады яго вітаць. Дзякуем шчыра Алі Русецкай і Яне Першка за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць Марыю Станкевіч і Рому Алёхіну. У нашым кіоску можна набыць бібліі, малітоўнікі, часопісы, ружанцы, крыжыкі, свечкі, таксама іншыя упрыгожанні велікодныя на святочны стол, таму шчыра запрашаем завітаць туды. Дзякуем за ахвяраванні на касцёл, за прадукты, таксама за ахвяраванні на патрэбы духоўнай семінарыі і на ўтрыманне Божага гробу ў святой зямлі, таксама за ахвяры на кветкі да Божага гробу. Дзякуючы вам маем такія цудоўныя дэкарацыі. Дзякуй за дапамогу. Дзякуй таксама шчыра сестры Тацяне нашай, бацькам, дзецям, сёстрам нашым, моладзі і ўсім парафіянам за ўдзел і правядзенне крыжовага шляху ў Вялікім посце, таксама свецкаму ордэну, ружанцовым колам і парафіянам за падрыхтоўку і распаўсюджванне вербачак, за арганізаваны і праведзены кірмаш. Шчыры вам дзякуй. За 23 тыдні яшчэ да Пальмовай ужо шавяліліся, хадзілі, шукалі, прасілі, рабілі, рыхтавалі. Так што вялікі вам дзякуй і за гэтыя духоўныя справы, таксама за матэрыяльныя ініцыятывы для нашай святыні. Хай Бог будзе вашай узнагародай. Дзякуй таксама Марыі Осіпаўне і ўсім і ўсёй яе камандзе, хто дапамагаў за працу у касцёле, на прыкасцёльнай тэрыторыі. Таксама сестры Тацяне за падрыхтоўку дэкарацый цямніцы Пана і Божага гробу, за укладанне кветак. Сестра, за ваш талент і вашу радасць, каб вы былі няспынна пілігрымам надзеі і ў вашай супольнасці, сясцёр, таксама ў нашай парафіяльнай супольнасці. Вялікі дзякуй. Дзякуй таксама маім братам за супольныя цэлебрацыі, за дапамогу літургічнай службе, лектарам, міністрантам, кандыдатам на чале з Владзікам, нашым цырыманімайстрам. Та ён тут быў галоўным кіруючым адміралам, так што дзякуй за цудоўную літургію, падрыхтоўку. Дзякуй таксама нашым арганістам, кантарам, хорам нашым за вашыя таленты, вашу радасць. Дзякуй Богу за вашыя здольнасці і што вы іх тут у нашай парафіі рэалізуеце. Это вельмі, вельмі важна. Дзякуй усім за ўдзел у адарацыі, дзённай, начной, у чуванні, моладзі і дарослым, таксама мужчынам, за ўдзел у абмыванні ног у Вялікі чацвер, што не пабаяліся ўжо другі год, і таксама Андрэю Шымаку за арганізацыю
за вашу дапамогу ў кожнай справе. Няхай вашу сям'ю Бог атуляе сваёй апекай. Усім гасцям, браты і сёстры, парафіянам, дзякуем за супольную малітву, радасць веры. Яшчэ раз віншуем усіх са святам. Хто яшчэ мае свянцонку, прынёс несвенчаную яшчэ, то пасля імшы можна будзе тут бліжэй да алтара падысці і тады пасвенцім. Дзякуй таксама за прадстаўнікам тэлебачання беларускага за тое, што прыехалі да нас, каб зрабіць матэрыял. Вось, калі кагосьці папросяць некалькі слоў сказаць пра свята, пра вашыя ўражанні пры выхадзе з касцёла, то таксама будзьце адкрытыя на гэту справу, бо гэта распаўсюджванне нашай веры у Хрыста Уваскрослага. Добрага Вялікадня, добрага свята, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста, аллелуя, аллелуя. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронай, супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душу снуюць па свеце.
Сёння, калі адзначаем таямніцу з мёртвых паўстання Хрыста, хочам сустракацца з ім у часе святой мшы на Еўхарысты, якую цэлебравалі, але таксама хочам у нашых сем'ях перажываць гэтую радасць і прыносім сёння некаторыя стравы для благаслаўлення, каб спажываючы іх у нашых сем'ях, Христус напоўніў нашыя сэрцы радасцю і ўзаемнай спагадай. Пане Езу Хрысте, Ты загадаў вучням падрыхтаваць пасхальную вячэру, спажываў з імі вячэру. Таксама верым у Твою прысутнасць на нашай святочнай вячэры ў дзень Тваёй перамогі ў нашых сем'ях. Хлебе жывы, які сышоў з неба, які даеш жыццё свету, благаславі гэты хлеб і ўсё святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім Ты накарміў народ, што слухаў сябе на пустыні. Баранак Божий, які перамог зло, абмыў свет з грахоў. Благаславі гэтыя кілбасы, вяндліну і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць, на ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія Ты разам з апосталамі спажываў на вячэры. Благаславі таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрысте, жыццё і васкрасенне нашае, благаславі гэтыя пасхальныя яйкі, знак новага жыцця, каб дзелячыся імі ў кругу сям'і, блізкіх і гасцей. Мы таксама дзяліліся адзін за адным радасцю Твайго прабывання з намі. Дай нам усім дайсці да Тваёй вечнай гасціны, туды, дзе Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя.
понял.
Своей любови вечной Христос нам свято спредвечный свое тело охвярует на своей кровью частует. Пусть ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом Аллилуйя, на животворной крынице Божьим светлом осветится. Аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сегодня, братья и сестры, переживаем неделю з мертвых повстання Пана, урочистість, у якої ми згадуємо дивосні події, в яких криницею був Бог, яких свідками були апостоли, правда, у Воскресенні, яке, дякуючи свідченню людей, розповсюджувалася в цьому світі і так само досягнула свідомості кожного з нас. Сьогодні хочемо прийняти цю радість як свою, будувати на її своє життя щоденно і хочемо так само свідчити об їй. Бути з тими, хто цю правду несе далі. Подчас цієї святої мши молюся у інтенції спочилих Ванда, Марія, Христина, Тереса, Ядвіга, Станіслав, доручаючи їх Божій милосердності і просячи в їх дар для їх пробачення грехов. Как угодно скласть святую наисвятейшую ахвяру, перепросим Пана Бога за свои штоденные грехи, слабости и занедбания. Споведаюсь. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутний і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Ты ў сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні просім, каб святкуючы ўрачыста з мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця ў святле вечным. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі пасля хросту, абвешчанага Панам. Як Бог намасіў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Іерусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на 3-й дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Читання послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, ці ж не ведаеце, што малая закваска квасіць усе цвета? Дык очисціце старую закваску, каб быць вам новым цестом, бо вы прэсныя. Таму што Пасха наша, Христос, ахвяраваны за нас, то мы будем святкаваць не ў старой заквасцы,
заквасцы зла і подступу, але ў прэсным хлебе чысціні і праўды. Гэта Слово Божие. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославление дары. Откупи овечек, Христос наш безвинный, поеднав зайцом нас, смыв грехи провины. У бои великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у вас крос живий ён, годі быть тревозе. Гэтаму анёлы свідкамі там сталі, толькі палатноны вопраткі ляжалі. У воскрес же Христос, Бог мой і надія, месцем же спаткання буде Галілея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд правдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пасха наша Христос, ахвяраваны за нас, таму будем святкаваць у Пану. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра, і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы, і не ведаем дзе, паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе, хутчэй за Пятра, і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму уваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана.
Пастырское слово митрополита Мінська-Могилёўскага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага на ўрачыстае звёставання Пана. Христос уваскрос! З верша Мар'яна Дуксы, якую радасць лёс прынёс. Сягоння Езус уваскрос, сягоння з мёртвых ён устаў, непадуладным смерці стаў, пакінуў крыж свой назусім і падарыў збаўленне ўсім. Ён рана, раненька ўваскрос, шлях паказаўшы да нябёс. Цяпер душа, крылаты птах, свой ведае нябесны шлях. Умілаваныя вернікі, дарагія браты і сёстры, людзі добрай волі. Вітаю вас, умілаваныя браты і сёстры, у гэты самы ўрачысты дзень літургічнага года. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалім, падрыхтаваны людзьмі. А сёння, пасля Вялікага тыдня, мы святкуем нядзелю ў Васкрасення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Хрыста, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэта трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедыкт XVI сказаў, што праўда пра Васкрасенне – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэты вялікі тэолаг, нараджаецца з асабістай сустрэчы з уваскрослым Хрыстом і становіцца уздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету. Езус уваскрос і жыве вечна. Езус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім і становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі. Уваскрасенне Хрыста – гэта наша надзея, гэта надзея ўсяго чалавецтва і ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею, якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай, уваскрашаючы Езуса Хрыста з мёртвых. Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і якой жадае падзяліцца з іншымі. Падзяліцца усюды, асабліва там, дзе хрысціяне церпяць пераслед з-за сваёй веры. Ён заклікае надзею, якая здольная абудзіць дабро, асабліва калі гэта патрабуе нашых вялікіх намаганняў. Сёння Касцёл спявае: «Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан, радуйцеся і весяліцеся ў ім, аллелуя». Сёння Касцёл моліцца і заклікае Марыю, зорку надзеі, каб прывяла чалавецтва да надзейнай гавані, збаўлення, якой з'яўляецца сэрца Хрыста, пасхальнай ахвяры Езуса, які адкупіў свет, нявіннага, які паяднаў нас грэшных з айцом, яму, пераможнаму валадару, укрыжаванаму і ўваскросламу, сёння мы з радасцю ўзносім наше аллелуя. Мае дарагія, кожны год у Велікодную нядзелю мы чуем сведчанне апостола Пятра, якое апісана ў дзеях апостолаў. Гэтае казанне святого Пятра мае асаблівае значэнне ў развіцці апостальскай місіі ў першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным чалавекам, але не ведаў Езуса Хрыста. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Пятра ў Цэзарэю. Да таго часу апостол Пётр прапаведаваў вестку пра васкрасенне толькі ў габрэйскіх супольнасцях. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, азначала перасячэнне важнай мяжы ў жыцці Касцёла. Яно адкрыла шлях для вяшчэння Евангелія ўсім народам свету. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне святого Пятра,
каб паказаць нам моц воскресення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае усе межы. Езус Христос вызваляе нас ад страху смерці і тым самым вызваляе нас ад усялякіх чалавечых страхаў, страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам пераадольваць межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Воскреслый Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваляе нас ад усялякага зняволення граху, бо Ён наш валадар і збаўца, кажучы спакой вам. З мёртвых паўсталы Христос усяляе у спалоханыя душы апосталаў адвагу, незвычайную адвагу, тую ж адвагу, якую Ён упершыню даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вамі, не бойцеся». Іншымі словамі, я ёсць Бог, моя адвага – гэта ваша адвага. Не бойцеся, будзьце моцнымі маёй адвагай. Апосталы, у воскреслы Езус прапануе нам тыя ж дары. Толькі мы павінны распазнаць і прыняць іх, адважна, не баючыся, прыняць гэты шчодры дар ад Пана, які перамог смерць. Браты і сёстры, евангелісты Ян і Лука, апісваючы з'яўленне воскреслага Пана апосталам, падкрэсліваюць, што на пачатку сустрэчы Езус паказаў ім прабітыя рукі і бок. «Паглядзіце на мае рукі і ногі», кажа Ён напалоханым і ўстрывожаным апосталам. Сапраўды, чаму воскреслы Езус з'яўляецца з ранамі на целе? Чаму Ён іх паказвае? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны. Святы Антоній Падуанскі звязвае гэта з тэкстам Ісаі са Старога Запавету. «Сказаў Сіён, пакінуў мяне Пан, і Бог мой забыў пра мяне». Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось, я накрэслю цябе на далонях маіх. Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая пераўзыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек накрэслены на далонях Божых. Гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра нас. Гэты фрагмент Бібліі запэўнівае нас, што Бог не адварочваецца ад чалавека за яго слабасцю і памятае пра нас незалежна ад абставінаў. Бог накрэсліў імя кожнага чалавека на сваіх далонях. Гэта значыць, што чалавек для Бога надзвычай каштоўны, што Бог заўсёды памятае і думае пра нас. Гэта пасланне пра Божую любоў, якая больш трывалая, чым нават самая моцная чалавечая сувязь. Вельмі сімвалічна пра гэта разважаў узгаданы ўжо святы Антоній Падуанскі. Каб нешта запісаць, сказаў ён, патрэбная папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста. У якасці чарніла ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Тэкст гэты можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязменную міласэрнасць. Гэта пасланне не для дня парузіі другога яго прыйсця, а для цяперашняга моманту, калі нам здаецца, што Бог кінуў нас, што Ён абыякавы да нас, што Ён пакінуў нас адных сярод самых балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і безабароннымі перад грахом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыцца пра нас, бо менавіта
У гэты час Бог паклікаў і выбраў менавіта нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках і гучыць на яго вуснах. Гэта ратунак для нас. Святы Августын гаварыў: «У воскресенне Пана наша надзея». Гэтым сцверджаннем вялікі біскуп растлумачыў усім, што Езус Христус уваскрос, каб мы не паддаліся роспачы, думаючы, што са смерцю жыццё канчаткова заканчваецца. Христус уваскрос, каб даць нам надзею. Воскресенне Христа, які перамог смерць, становіцца для нас заклікам. Варта ахвяраваць усё дзеля настаўніка з Назарэта, бо ён з'яўляецца крыніцай, сэнсам і завяршэннем жыцця кожнага з нас. Мае дарагія, вернасць Бога – гэта найлепшая страхоўка нашага жыцця. Што б ні здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі нам цяжка, Ён побач. Яго не расчароўвае наша слабасць. Калі мы падаем, Ён першы працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць. Ён наш Айцец, для якога мы важныя, унікальныя, настолькі каштоўныя, што Ён палічыў нас вартымі Яго смерці на крыжы за нас. Бог нязменны, таму нам заўсёды гарантавана Яго ласка. Ён засведчыў перад чалавецтвам бязмежную любоў і міласэрнасць да грэшнага чалавека, гарантуючы ўсім нам збаўленне і вечнае жыццё. І чакае ад нас, што мы станем ягонымі сведкамі ўваскрослага Хрыста у мітусні гэтага свету. Браты і сёстры, сёння мы вітаемся. Христус уваскрос, і ад кожнага хочам пачуць у адказ сапраўды уваскрос. Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне. Гэта значыць, што мы належым да Христа, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христус уваскрос, Христус жыве, і Ён жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе воскресламу Христу дакрануцца свайго сэрца, як казаў папа Францішак, становіцца маладосцю Езуса Христа, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа і мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўваскрослага Пана. Няхай Еўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Христа, умацуе нашу веру, у Яго прысутнасць сярод нас. Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Христус палюбіў іх аж да ахвяры са свайго жыцця, што Ён памёр за іх і на трэці дзень уваскрос і жывы. Давайце з любоўю па прыкладзе Марыі Магдалены, з досведку з мёртвых паўстання. Пойдзем насустрач нашым братам і сёстрам, каб яны паверылі ў Хрыста і Яго ў васкрасенне. Няхай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, як і мы, пазналі і паверылі ў любоў. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце з сэрцаў грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Вінчуючы з радасным святам надзеі, давяраю ўсіх вас Мацію воскрослага Пана, Богородицы Марыі і благословляю у імя Отца і Сына і Духа Святого, арцыбіскуп Юзеф Станевскі. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога.
Віруючи у збавче посредництво Єсуса Христа праз Його, до милосердного Бога узнесем свои покорные просьбы. Молимся за ты костел, каб ён мог обвешать усім людям правду о перамозе Езу Христа над смертью. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за усіх святоров, каб наследующие апостолов яны были пыльными и клопотливыми вертовниками Христова овчарни. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся, каб воскреслый Христос стал для усього свету дорогою до досягнения сапраўднага спокою. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за людей, які згубили сенс життя, каб світло воскреслого Христа відкрило їх серце на Божу правду. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за хворих і терпічих, каб праз уділ у Христовому крижі яны спознали утешення воскреслого Христа. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за нас, удільників гэтай святой мши, каб ми розпознали Христа у людях, яких зустракаємо кожен день. Езу, просим Тебе, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся, каб воскреслый Христос одарил життям вечным Ванду, Марию, Христину, Терезу, Ядвигу, Станислава, Тебе просим. Всемогутний вічний Боже, вислухай наші просьби, які ми до Тебе взносим, віруючи у збавче посредництво Твоего воскреслого Сина, праз Христа, Пана нашого. Славца наш Христос воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, Ему славе прекрасен, Аллилуйя, на земле смявайте все, Аллилуйя, Божию з'явив любов, Аллилуйя, дивним величним знаем, Аллилуйя, смерти владу не згрішив, Аллилуйя, рай небесный нам открыл, Аллилуйя, Христос
века одобрал. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Милосердный Боже, наполненная великодною радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой костел одраджається до нового життя і отрымливає Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты дзень, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстання. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Всемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое преступление. Успоминаючи смерці з мертвих повстання Твоего Сина, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі
стаять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови, разом с Папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзафом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з того світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзафом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе. Праз Сина Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватых наших, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя Збавця нашого Єсуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наші, але на віру костела Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який дареш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе
вось той, хто бярэ на сабе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Боже, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй яйцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, Ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Христа, Пана нашага. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Дарагія браты і сёстры, у радасную урачыстасць Воскресення Пана, ахінаючы вас малітвай, прагнем усім жадаць моцы веры, якая знішчае путы граху, захаплення вачэй, якія распазнаюць Хрыста пры ламанні эўхарыстычнага хлеба, узрушэння сэрца на ўзор Марыі Магдалены, якая пазнае настаўніка, калі ён кліча яе па імені, любові, якая мацнейшая за смерць, і няспыннай памяці пра прысутнасць Марыі, трываючай у малітве разам з вучнямі Езуса. Браты і сёстры, няхай гэта ўрачыстасць і ўвесь велікодны перыяд будуць часам паглыблення нашай веры, надзеі і любові. Няхай святло ўваскрослага Езуса азарае ўсе падзеі, сустрэчы, размовы і дзеянні з вашым удзелам. Марыя, каралева супакою, няхай заступаецца за нас і за ўвесь свет перад абліччам Пана хвалы. Ад імя святарскай манаскай супольнасці жадаем усім вам здароўя, душы і цела. Усім сем'ям супакою і згоды, няхай Бог вядзе ўсіх нас да вечнай айчыны. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Са святым! Душпастырскія аб'явы, калі ласка, паслухайце. Сёння яшчэ святая імша будзе о 12 гадзіне і вечарам у 19 гадзін. Заўтра, 6 красавіка, велікодны панядзелак, таксама і па буднях святыя імшы будуць адбывацца ў 8:30 і ў 19 гадзін. Таксама заўтра падчас вячэрняй святой імшы ў 19 наш мітрапаліт, арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, здзейсніць абрад пасвячэння новага аргана ў нашым касцёле. Пасля імшы ў форме прэзентацыі будзе канцэрт арганнай музыкі. Запрашаем парафіянаў і гасцей да ўдзелу ў заўтрашняй урачыстасці. У наступную нядзелю адзначаем свята Божай міласэрнасці. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, у 12 і ў 19 гадзін. Святая імша ў 9 будзе ахвяравана за памерлых, даручаных у гадавых задушках. У 7:45 распачнецца ружанец за памерлых, адказнае за правядзенне ружа Маці Божай Вастрабрамскай. У пятніцу вячэрняя святая імша о 19 будзе ахвяравана ў інтэнцыях удзельнікаў жывога ружанца. Паколькі цяпер была Вялікая пятніца, імшы не было у касцёле, там памолімся за вас у гэту пятніцу. З нагоды актавы Вялікадня ў гэты дзень няма абавязку стрымання ад спажывання мясных страваў, каб маглі даесці ўсё тое, што нарыхтавалі на свята, каб не змарнавалася. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі. У сераду пасля вячэрняй імшы запрашаю дарослых на катэхезу. У чацвер на 18 вечара запрашаем на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю Нешпары. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела падчас вячэрняй святой імшы ў 19 будзе ўдзяляцца сакрамент канфірмацыі. Запрашаем дарослых, хто яшчэ не прыняў гэты сакрамент, запісвацца ў канцылярыі на падрыхтоўку. Дзякуем шчыра Алі Русецкай, Яне Першка за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць Марыю Станкевіч і Рому Алёхіну. Дзякуем за ахвяраванне на касцёл, за прадукты, на патрэбы духоўнай семінарыі, на ўтрыманне Божага гробу і святой зямлі, таксама за ахвяраванне на кветкі да Божага гробу, якія збіралі на працягу Вялікага посту. У кіоску парафіяльным можна набыць бібліі, малітоўнікі, часопісы,
крыжыкі, ружанцы, свечкі, іншыя ўпрыгожанні на святочны стол шчыра запрашаем. Дзякуем шчыра сястры Тацяне, бацькам, дзецям, моладзі, усім парафіянам за ўдзел і правядзенне крыжовага шляху ў Вялікім посце, светскаму ордэну, ружанцовым колам і парафіянам за падрыхтоўку і распаўсюджванне вербачак, за арганізаваны і праведзены кірмаш. Дзякую Марыі Іосіфаўне і яе камандзе, хто дапамагаў за працу ў касцёле і на прыкасцёльнай тэрыторыі. Таксама сястры Тацяне за падрыхтоўку дэкарацый цямніцы Пана і Божага гробу, за укладанне кветак. Дзякуй маім братам за супольныя цэлебрацыі. Дзякуем літургічнай службе, лектарам, міністрантам, кандыдатам, кантарам, арганістам, нашим хорам за вашыя таленты і служэнне. Дзякую усім вернікам за удзел у адарацыі, чуванні, моладзі, дарослым, таксама мужчынам, якія прынялі удзел у абмыванні ног у Вялікі чацвер. Усім жадаем Божых ласкаў, Божага благаслаўлення на ўвесь надыходзячы тыдзень. Дзякую. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Можно будет еще посвятить так само посилки, все, что кто еще мая, после мши. Архангеле Михайле.
Христос памёр дзеля нас і дзеля нашага збаўлення. Выражэннем гэтай радасці з'яўляецца наш удзел у святой імшы і Еўхарыстыі, якую прымаем. Але хочам гэтай радасцю дзяліцца таксама у нашых сем'ях. Таму сёння прыносім для благаслаўлення некаторыя стравы і просім, каб Христос, благословляючи нас, гэты пасілак напоўніў нашае сэрцы радасцю і ўзаемнай спагадай і таксама ўзнагародзіў працу бацькоў, блізкіх, усіх, хто прыгатавалі гэты пасілак. Пане Езу Хрысте, Ты ў дзень перад мукаю смерцю загадаў вучням падрыхтаваць пасхальную вячэру. І ў дзень Воскресення разам з апосталамі спажываў вячэру. Просім Цябе, хлеб жывы, які сышоў з неба, каб Ты паблагаславіў гэты хлеб і ўсё святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім Ты накарміў народ, што слухаў Цябе на пустыні, і які пасля свайго Воскресення Ты падрыхтаваў каля возера для сваіх вучняў. Баранак Божы, які перамог зло і абмыў свет з грахоў, благаславі гэтыя кілбасы, вяндліну і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць. На ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія Ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Благаславі таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрысте, жыццё і ў воскресення нашае благаславі гэтыя пасхальныя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў кругу сям'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца адзін з адным радасцю Твайго прабывання з намі, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Хотя бы одна дверь, чтобы была открыта. Эти боковые, чтобы были обязательно открыты. Не на замок, не на ключе. А потом мы получали, потом штраф получим.
Тяжелый? Нет, не тяжелый. Просто надо вдвоем. Ну, что там? Я не знаю. Есть вариант. Что там? Причастились.
Кто это мне, ты покажи?
первый.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! Дорогие браты и сестры, сегодня весь свет католический радуется святу воскресения Иисуса Христа. Мы верим, что Христос про свое воскресение так само для кожного з нас открыл шлях до збавлення, шлях до щастя. Тому прагнем праз наше життя, праз християнське життя заховання заповідей Божих істи тим шляхом, бо віримо, що Він сапраўды добрий и сапраўды веде нас до полного счастья. В этой святой мши молимся в наступных интенциях. Я прошу за померлых Ванду, Владимира, Юлию, Иосифа, Евгения, Янину, Владислава, Яна, Марьяна, за души померлых семьи Дощечка и Григорцевич. Отец Петр молится за Лилю з нагоди дня народження, 1 красовика, день радости, народилася 50 годов, юбилей. Дякую Богу за тебе, за твою сім'ю, за твоє служение в нашей парафії, за відкрите серце. Нехай Бог далей благословляє, допомагає, веде праз кожний день, праз кожну хвилину і благословляє всю твою сім'ю. А мы перапросим Пана за все наши грехи, каб годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешили думкою, словом, учинком и занятом. Моя вина, моя верная великая вина. Тому прошу найсвятейшую посоды Пану Марии, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христе, змилуйся
Боже, Ты в сённяшний день праз Твоего одинародного Сына перамог смерць и отчинил нам брамы ў вечнасць. Учини просим, каб святкуючи урачистость мертвой повстания Пана, мы были обновлены Святым Духом и воскресли до нового життя у святле вечным. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живей владарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Деяний апостолов. У тыя дні Петр открыл вусны свае и сказал: «Вы ведаете, что отбывалось по всей Юдеи, починаючи от Галилеи, пасля хросту, обвещанного Яном, як Бог намастил Духом Святым и моцей Езуса с Назарету, який ходил, робячи добро и оздоровляючи всіх, опантаних дьяволов, бо з им был Бог. И мы, сведки всего, что Он зрабил в Украине юдейской и в Иерусалиме, Его забили, повесивши Его на древе. Бог увоскресил Его на третий день и дозволил Ему объявиться не всему народу, але нам, сведкам, выбранным сперша Богом, якие ели и пили с Ним после воскресения Его из мертвых. Наказал нам обвещать народу и сведчить, что и Он, призначенный Богом суддя живых и померлых. Про Его усе пророки сведчать, что кожный, кто верить у Его, отрымая дарование грехов праз имя Ягоное. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Браты, коли ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что у вышиня, где Христос сядзіць праворуч Бога.
Пра тое, што ў вышынях думаеце, а не пра зямное. Бо вы памерлі, і жыццё вашае схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христус, жыццё вашае, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слова Божае. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославления дары. Откупила вечер Христос наш безвинный, пояднал зайцом нас, змыл грехи провины. Убои великим смерть життё сустрела, хоть помер усё ж он, володарить смело. Откажи, Мария, что было в дорозе, у вас кровь живую, где быть тревозе. Гэтому анёлы сведками там стали, только полотноды вопратки лежали. У вас кровь же Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды у вас воскрес ён, гэта цуд правдивы, смерти пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, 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 Пасха наша Христос, ахвяраваны за нас, там мы будем святковать у Пану. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. У перший день тыдня Мария Магдалена пришла до могилы раніцей, калі было яшчэ цёмна, и убачила, что камень отсунутый от могилы, и побегла, и прибыла до Симона Петра и до другого учня, якого любил Иисус, и сказала им: забрали Пана с могилы, и не ведаем, где поклали Его. Тады вышел Петр и другий учень, и пошли до могилы. Побегли ободва разом, и другий учень побег напереди худшей за Петра, и прибыл до могилы перший. Заглянувши, убачив, что лежать полотны,
аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сімон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай, не з палотнамі ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму воскреснуць з мёртвых. Это слово Пана. Присядьте, умилованные. Пастырское слово нашего митрополита Мінська-Могилёвска, арцыбіскупа Юзефа Станевска на урачыстасць мёртвых паўстання Пана. Якую радасць лёс прынёс сягоння Езус уваскрос, сягоння з мёртвых ён устаў, непадуладным смерці стаў, пакінуў крыж свой назусім і падарыў збаўленне ўсім. Ён раненька уваскрос, шлях паказаўшы да нябёс. Цяпер душа, крылаты птах, свой ведае нябесны шлях. З верша Мар'яна Дуксы. Умілаваныя вернікі, дарагія браты і сёстры, людзі добрай волі. Вітаю вас, умілаваныя браты і сёстры, гэты самы ўрачысты дзень літургічнага года. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалем, падрыхтаваны людзьмі. А сёння, пасля Вялікага тыдня, мы святкуем нядзелю Васкрасення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Хрыста, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэты трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедыкт XVI сказаў, што праўда пра ўваскрасенне – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэты вялікі тэолаг, нараджаецца з асабістай сустрэчы з уваскросным Хрыстом і становіцца ўздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету: Езус уваскрос і жыве вечна. Езус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім, становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі. Уваскрасенне Хрыста – гэта наша надзея. Гэта надзея ўсяго чалавецтва і ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею, якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай. Уваскрашаючы Езуса Хрыста з мёртвых, Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і якой жадае падзяліцца з іншымі. Падзяліцца ўсюды, асабліва там, дзе хрысціяне церпяць пераслед з-за сваёй веры. Ён заклікае надзею, якая здольная будзіць дабро, асабліва калі гэта патрабуе нашых вялікіх намаганняў. Сёння Касцёл спявае: гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся і весяліцеся ў ім. Аллилуйя. Сёння Касцёл моліцца і заклікае Марыю, зорку надзеі, каб прывяла чалавецтва да надзейнай гавані збаўлення, якой з'яўляецца сэрца Хрыста, пасхальнай ахвяры Езуса, які адкупіў свет, нявіннага, які паяднаў нас грэшных з айцом. Яму, пераможнаму валадару, укрыжаванаму і ўваскросламу, сёння мы з радасцю ўзносім нашае Аллилуйя. Мои дарагія, кожны год у Велікодную нядзелю мы чуем
сведчанне апостола Пятра, якое апісана ў дзеях апосталаў. Гэта казанне святого Пятра мае асаблівае значэнне ў развіцці апостальскай місіі у першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным чалавекам, але не ведаў Езуса Хрыста. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Пятра ў Цезарэю. Да таго ж часу апостол Пётр прапаведаваў вестку пра ўваскрасенне толькі ў габрэйскіх супольнасцях. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, азначала перасячэнне важнай мяжы ў жыцці Касцёла. Яно адкрыла шлях для абвяшчэння Евангелія усім народам свету. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне святого Пятра, каб паказаць нам моц уваскрасення. Езус, выходзячы з магілы, перадольвае ўсе межы. Езус Христос вызваляе нас ад страху смерці і тым самым вызваляе нас ад усіх чалавечых страхаў, страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам перадольваць межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Уваскрослы Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваленне нас ад усялякага зняволення граху, бо Ён наш валадар і збаўца. Кажучы спакой вам, з мёртвых паўсталы Христос усяляе успалоханыя душы апосталаў адвагу, незвычайную адвагу, тую ж адвагу, якую Ён упершыню даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вами, не бойцеся». Іншымі словамі: «Я ёсць Бог. Мая адвага – гэта ваша адвага. Не бойцеся. Будьце моцнымі маёй адвагай». Уваскрослы Езус прапануе і нам тыя ж дары. Толькі мы павінны распазнаць і прыняць адважна, не баючыся, прыняць гэты шчодры дар ад Пана, які перамог смерць. Браты і сёстры, евангелісты Ян і Лука, апісваючы з'яўленне ўваскрослага Пана апосталам, падкрэсліваюць, што на пачатку сустрэчы Езус паказаў ім прабітыя рукі і бок. «Паглядзіце на мае рукі і ногі», кажа Ён напалоханым і ўстрывожаным апосталам. Сапраўды, чаму ўваскрослы Езус з'яўляецца з ранамі на целе? Чаму Ён іх паказвае? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны? Святы Антоній Падуанскі звязвае гэта з тэкстам Ісаіі са старога запавету. «Сказаў Сіён: пакінуў мяне Пан, і Бог мой забыў пра мяне. Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось я накрэсліў цябе на далонях маіх». Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаіі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая пераўзыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек накрэслены на далонях Божых. Гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра нас. Гэты фрагмент Бібліі запэўнівае нас, што Бог не адварочваецца ад чалавека за яго слабасцяў і памятае пра нас незалежна ад абставінаў. Вельмі сімвалічна пра гэта разважаў узгаданы ўжо святы Антоній Падуанскі. Каб нешта запісаць, сказаў ён, патрэбна папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста. У якасці чарніла Ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Тэкст гэты можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязменную міласэрнасць. Гэтае пасланне не для парузіі другога яго прыйсця, а для цяперашняга моманту, калі нам здаецца, што Бог пакінуў нас, што Ён абыякавы да нас, што Ён пакінуў нас адных самых,
Сярод балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і безабароненымі перад злом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыцца пра нас, бо менавіта ў гэты час Бог паклікаў і выбраў менавіта нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках і гучыць на яго вуснах. Гэта ратунак для нас. Мае дарагія, вернасць Бога – гэта найлепшая страхоўка нашага жыцця. Што б ні здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі нам цяжка, Ён побач. Яго не расчароўвае наша слабасць. Калі мы падаем, Ён першы працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць. Ён наш Айцец, для якога мы важныя, унікальныя, настолькі каштоўныя, што Ён палічыў нас вартымі яго смерці на крыжы за нас. Бог нязменны, таму нам заўсёды гарантавана яго ласка. Браты і сёстры, сёння мы вітаем Хрыстусу Воскрос і ад кожнага хочам пачуць у адказ сапраўды ўваскрос. Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне. Гэта значыць, што мы належым да Хрыста, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христус воскрос, Христус жыве, Ён жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе у воскресламу Христу дакрануцца да свайго сэрца, як казаў папа Францішак, становіцца маладым маладосцю Езуса Христа, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа і мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўваскрослага Пана. Няхай Эўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Хрыста, умацуе нашу веру у Яго прысутнасць сярод нас. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце з сэрца ў грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Віншуючы з радасным святам надзей, давяраю ўсіх вас, Маці Уваскрослага Пана, Богородицы Марыі, і благословляю у імя Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Арцыбіскуп Юзеф Станевский, митрополит Минско-Могилевский. Устанем и вызнаем нашу веру, веру в единого Бога. Усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинакового, с Отца народженного, перед усилием Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, нестворного, одиносутного Отцу, праз якого все осталось, и Он для нас людей и для нашего избавления взошел с неба и утвердился с Девы Марии и стался человеком. Укрыжован торцами за нас, приползкий Пилате, был за нашими похован, на третий день воскрес по воле Писания и взошел на небо, сядет праворучается, и снова выйдет в мать, и его владарство не будет конца. Веру Духа Святого, Аминь, животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв вас пророку. Верю в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один Христ для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилу и життя вечного в будущем свете. У гэты дзень у воскресення Пана, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла,
узнесем наши молитвы до Бога Отца. Молимся за святый костёл, каб ён мог абвяшчаць усім людям праўду о перамозе Езуса Христа над смерцю. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за ўсіх святароў, каб наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся, каб уваскрослы Христос стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло ўваскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне ў воскрослага Христа. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Езу, просим Тебя, Кирие, Кирие, элейсон, Кирие, Кирие, элейсон. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь человечества. Выслухай наши молитвы и учини, каб наши учинки завсёды были згодные с верой, якую вызнаем. Праз Христа Пана нашего. О Езу Христе, целый свет, аллилуйя, аллилуйя, хвалу, пошану, шлет
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысти нам и всякому костюму. Милосердный Боже, наполни великодною радостью, мы складаем Тебе ахвяру, раз якую Твой костел одраджається до нового життя и отрымливая дивосный посилок, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Правды годно, это и справедливо, слушно и збагавенно, каб мы завсёды, Пане, завсёды славили, каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в гэты день больш урачисто обвяшали Твою хвалу, калі Христос был ахвярован, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узял грехи свету и своей смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життё про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спевают с Тебе им хвалы, неспынно ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, как под усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности с усим костелом, у наисвятейший день с мертвой повстания Пана нашего Иисуса Христа, раз Его покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов, гэта чините на мою память».
Гэта вялікая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего присягвали. Panie, wspominaючи збавчую муку Твого Сина, а так само Його цудовного воскресення в небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тебе гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела і прийми Його як ахвяру, якой Ти пожадав бути умилостивлений. Дозволь, каб ми, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, kamy zmogli otrzymać spakrzynę z wybranikami Twoimi, najpierw z Najświętszej Pannej Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostołami Twoimi i sławnymi muczenikami, i usimi świętymi przez zastupnictwa jakich my spodziewamy się na Twoją niestowną dopomogę. Prosим Ciebie, Panie, niechaj гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримує на земле. Сослугой Твоим папам нашим Львом XIV, biskupam naszym Józefem z usimi biskupami, usim duchowieństwem i usim narodom Tobою odkupленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей одійшов з гэтага світу, милостиво прийми у володарство Твое, где и мы сподіваємося быть, каб разом з ними заусюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одорває світ усякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усего злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи
і прися збавця нашого Єсуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно з Твоєю волею, дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на веки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Аминь. Я не знаю, как ты вошел, аля скажи только слово, и будь здоров. Chrystus był ofiarowany jak nasza Pascha, Alleluja. Тому будем святкувати з праздниками щирості і правди. Аллилуйя, аллилуйя. Зорки з неба узавічують
заўсёды касцёл Твой сваяцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Христа Пана нашага. Дорогие сестры и браты, уваскрос Пан над панами, Ён жыве, Ён разом з нами. Ад імя нашей святарской монаской супольности дозвольте повіншаваць вас с Великоднем, ваши семьи, родных, близких, усіх, кого носите у своих сердцах. У радостную урачыстасць у воскресення Пана, ахінаючы вас молитвой, прагнем усім жадаць моцы веры, якая знішчае путы граху, захаплення вачэй, якія распазнаюць Христа пры ламанні эўхарыстычнага хлеба, узрушэння сэрца на ўзор Марыі Магдалены, якая пазнае настаўніка, калі ён кліча яе па імені, любові, якая мацнейшая за смерць, і няспыннай памяці пра прысутнасць Марыі, трываючай у малітве разам з вучнямі Езуса. Няхай гэта ўрачыстасць і ўвесь велікодны час будуць паглыбленнем нашай веры, надзеі і любові. Няхай святло ўваскрослага Езуса азарае ўсе вашыя падзеі, вашыя сустрэчы, вашыя размовы і дзеянні. Няхай Марыя, каралева супакою, заступаецца за вас і за ўвесь свет перад абліччам Пана хвалы. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Со святом! Паслухайце, калі ласка, душпастырскія аб'явы. Сёння яшчэ святая імша будзе вечарам о 19 гадзіне. Заўтра, 6 красавіка, велікодны панядзелак. І таксама па буднях святыя імшы адбывацца будуць у 8:30 і ў 19 гадзін. Як ужо паведамлялі, падчас вячэрняй святой імшы заўтра наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзаф Станеўскі здзейсніць абрад пасвячэння новага аргана ў нашым касцёле. Пасля імшы ў форме прэзентацыі будзе канцэрт арганнай музыкі, які прадставіць Уладзімір Васильевич Неўдах, галоўны арганіст нашай катедры ў Мінску. Таму шчыра запрашаем парафіянаў, таксама гасцей, да удзелу ў гэтай малітве і ў гэтым канцэрце арганнай музыкі. У наступную нядзелю адзначаем свята Божай міласэрнасці. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, у 12 і ў 19 гадзін. Святая імша ў 9 будзе ахвяравана за памерлых, даручаных у гадавых задушках. Ружанец распачынаецца ў 7:45 за памерлых. Адказная за правядзенне ружа Маці Божай Вастрабрамскай. У пятніцу вячэрняя святая імша ў 19 гадзін будзе ахвяравана ў інтэнцыях удзельнікаў жывога ружанца. З той прычыны, што была Вялікая пятніца на гэтым тыдні, не магло быць імшы, таму памолімся за вас у пятніцу на гэтым тыдні, шчыра запрашаем. Таксама у пятніцу з нагоды актавы Вялікадня няма абавязку ўстрымання ад спажывання мясных страваў, так што кушайце на здароўе ўсё, што нарыхтавалі, каб не сапсавалася. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі, у сераду пасля вячэрняй імшы запрашаем дарослых на катэхезу, у чацвер на 18 вечара на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю на свяцейшага сакраменту і нешпары. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела падчас вячэрняй імшы ў 19 будзе ўдзяляцца сакрамент канфірмацыі. Запрашаем дарослых, хто яшчэ не прыняў гэты сакрамент, запісвацца ў канцылярыі на падрыхтоўку. Яшчэ на гэтым тыдні можна запісацца і ўжо пасля наступнай нядзелі распачнецца падрыхтоўка да гэтага сакраменту. Дзякуем шчыра Алі Русецкай і Яне Першка за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць Марыю Станкевіч і Рому Алёхіну.
У нашым кіоску можна набыць бібліі, малітоўнікі, ружанцы, крыжыкі, свечкі. Таксама упрыгожванні на святочны стол запрашаем да наведвання. Дзякуем за ахвяраванні на касцёл, за прадукты, таксама за ахвяраванні на патрэбы духоўнай семінарыі, на ўтрыманне Божага гробу ў святой зямлі, таксама на кветкі. Дзякуй шчыра сястры Тацяне, бацькам, дзецям, моладзі і ўсім парафіянам за ўдзел і правядзенне крыжовага шляху у Вялікім посце, таксама за дэкарацыю цямніцы Пана і Божага гробу, за букеты, якія сястра зрабіла. Дзякуй таксама свецкаму ордэну, ружанцовым колам і паасобным парафіянам за падрыхтоўку і распаўсюджванне вербачак, за арганізаваны і праведзены кірмаш. Дзякуй за вашу працу і дапамогу на карысць, на хвалу Божую, таксама на карысць нашай святыні. Дзякуй Марыі Іосіфаўне і ўсім, хто дапамагаў за працу ў касцёле, на прыкасцёльнай тэрыторыі. Таксама дзякуй шчыра літургічнай службе на чале з Владзіславам, нашым цырыманімайстрам. Дзякуй усім лектарам, міністрантам, кандыдатам, таксама усім нашым арганістам, хорам, кантарам за іх таленты і служэнне падчас пасхальнага трыдума і не толькі. Усім за ўдзел у адарацыі, у чуванні, моладзі, дарослым, таксама мужчынам за ўдзел у абмыванні ног у Вялікі чацвер і Андрэю Шымаку за арганізацыю гэтай справы. Усім гасцям і парафіянам дзякуем за супольную малітву і радасць веры. Яшчэ раз са святам жадаем усім здароўя душы і цела на кожны дзень. Ну і нашу Лілію Вітольдаўну яшчэ раз віншуем з вашым юбілеем. Дай вам Бог на многое лета, вам і вашым блізкім. Дзякуй за ўсё, што вы робіце і што вы ў нас ёсць. Хто яшчэ мае пасвенціць ежу велікодную, то пасля святой мшы запрашаю сюды, бліжэй алтара, яшчэ пасвенцім, каб маглі з'есці свянцонку. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Святый Архангеле Михаиле,
й частує, вось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом. Аллилуйя, даже от полной крылицы можем святого возвратиться. Аллилуйя, аллилуйя. Сюди ближей, калі ласка, падыдзіце, хто хоча пасвенціць. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Аминь. Молімся, Пане Єзу Христе, Ты ў дзень перад мукаю і смерцю загадаў вучням падрыхтаваць пасхальную вячэру. У дзень Уваскрасення прыняў запрашэнне двух вучняў, сеў з імі за стол, а позднім вечарам прыйшоў да апосталаў, каб разам з імі спажыць вячэру. Просім Цябе, дай нам з верою перажываць Тваю прысутнасць сярод нас падчас святочнай гасціны у дзень Тваёй перамогі, каб мы маглі радавацца ўдзелу ў Тваім боскім жыцці і ў васкрасенні. Хлеб жывы, які зышоў з неба, Ты ў святой камуніі даеш жыццю свету. Благаславі гэты хлеб і ўсё святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім Ты накарміў народ, што слухаў Цябе на пустыні, і які пасля свайго ўваскрасення Ты падрыхтаваў каля возера для сваіх вучняў. Баранак Божы, які перамог зло і абмыў свет з грахоў, благаславі гэтыя кілбасы, вяндліны і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія Ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Благаславі таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрысте, жыццё і ўваскрасенне нашае, благаславі гэтыя пасхальныя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў кругу сям'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца адзін з адным радасцю з Твайго прабывання з намі. Дай нам усім дайсці да Твоей вечнай гасціны, туды, дзе Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь.
этим шаг? Ну, просто... Да, 19:00. Она уже еще не вон, молока. Ну, сколько попасть? Задача, кстати.